Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Мазырскі НПЗ ўзялі пад ахову вайскоўцы. Паводле маніторынгавай групы «Беларускі гаён» туды перакінулі падраздзяленне зенітнай ракетнай брыгады. Імаверна, каб абараніць завод ад атак беспілотнікаў. Таксама маніторынгавы праект паведамляе, што цягам тыдня пад Мазыр перавялі прынамсі 2 баявыя машыны зенітна-ракетнага комплексу ТОР-М2К. Іх размясцілі ў наваколлі населенага пункту Гурыны, што за 9 кіламетраў ад нафтаперапрацоўчага заводу. У той жа час Лукашенко заклікаў вайскоўцу наблізіць вучэнні з БПЛА да баявых умоваў. Дыктатар наведаў 230-й агульнавайсковы палігон у Берасцейскай вобласці, дзе яму прадэманстравалі айчынныя беспілотныя авіяцыйныя комплексы і дроны, а таксама сродкі электронной барацьбы з імі. Светлана Тихановская сустрэлася з Іланам Маскам. Гэта адбылося падчас працоўнага візіту дэмакратычнай лідаркі ў ЗША, дзе цяпер ідзе паседжанне Генеральнай асамблеі ААН. Падчас сустрэчы з амерыканскім бізнесоўцам Тихановская падняла моўнае пытанне. Працоўны візіт у ЗША – гэта заўсёды вельмі шчыльны расклад і шмат сустрэчаў. І часам вельмі нечаканых. Вось учора пазнаёмілася з Іланам Маскам. Прапанавала нарэшце дадаць у Твіттер беларускую мову. Беларускіх палітвязняў адпраўляюць працаваць на плантацыі нямецкага дэпутата Йорга Дорнау. Мужчына мае свой бізнес па вырошчванню цыбулі ў Лідскім раёне. Аб гэтым выданню «Реформ Ньюс» распавёў адзін з былых зняволеных. Паводле мужчыны, які пажадаў застацца ананімным, палітвязняў рэгулярна прыцягвалі да працы ў ТА «Цыбулька Біл», бо нямецкі дэпутат падпісаў пагадненне з Лідскім цэнтрам ізаляцыі правапарушальнікаў. Там жа адбываў 15 сотняў за падабайку пад допісам у сацыяльных сетках і суразмоўцы рэформу. Ён адзначыў, што праца не была прымусовая, заробленыя грошы ішлі на рахунак за ўтрыманне ў ЦІП. Праўда, пры адной умове, калі брыгадзіру спадабаецца праца арыштаванага. Нас завезлі ў сховішча, люты, падвал, адзежа, як у каго. Таму рукі і ногі мерзлі. Сняданак о 7 гадзіне раніцы. Працавалі до 18:00 без ежы і пітва. Цыбуля смачная. Лідскаму ЦІП платілі 30 рублёў, арыштаваным каля 20. Цыбулю перабіралі для гандлёвай сеткі Еўраопт. Паводле выдання правяраў працу зняволеных і асабіста дырэктар «Цыбулька Біл» Йорг Дорнау. Вядома, што сёлета ўвесну нямецкі дэпутат трапіў скандал. Тады журналісты знайшлі звесткі пра ягоны бізнес у Беларусі, які Дорнау прыхоўваў і не заносіў дэкларацыі. Мужчыну аштрафавалі на больш чым 20 000 еўраў. Нямецкае выданне «Більд» называла Дорнава аматарам цыбулі і Лукашэнкі. Яшчэ на адзін крок бліжэй да аднаўлення справядлівасці. Праваабаронцы перадалі новыя дакументы аб датычнасці рэжыму Лукашэнкі да дэпартацыі украінскіх дзяцей у міжнародны крымінальны суд. Пра гэта на сваёй старонцы ў Фейсбуку паведаміў праваабаронца Юрый Юркевіч. Паводле праваабаронцы перададзеныя матэрыялы сведчаць пра непасрэдны ўдзел рэжыму ў перамяшчэнні, палітычнай индактрынацыі і мілітарызацыі больш як 2200 дзяцей з акупаваных Расіяй украінскіх тэрыторыяў. Паведамляецца, што поўнае расследаванне выйдзе 4 кастрычніка. У яго падрыхтоўцы між іншага бралі ўдзел Белпол і праваабарончы цэнтр «Вясна», а таксама шэраг украінскіх арганізацыяў. Расія пачала штурм вуглядару, што ў Донецкай вобласці. Пра тое пішуць расійскія і украінскія тэлеграм-каналы. Паводле выдання «Форбс» пад пагрозай акружэння апынуліся каля 2000 украінскіх вайскоўцаў. Пра тое, што расійскія вайскоўцы зайшлі ва ўсходняе прадмесце вуглядару, паведамілі некалькі расійскіх ваенкараў увечары аўторка. Цяпер інфармацыю пацвярджае украінскае выданне «Страна.ua» са спасылкай на байца ЗСУ з пазыўным «Алекс». Вайсковец адзначае, што ў горад трапілі дробныя штурмавыя групоўкі, цяпер там шэрая зона. Баі за вуглядар ідуць з 2022 года. Раней там жылі амаль 15 000 асобаў. Аднак праз расійскія абстрэлы горад фактычна ператварыўся ў руіны. Новага штаму коронавірусу XEC, які ўлетку выявілі ў Еўропе, у Беларусі няма. Прынамсі так кажа Мінздароўя. У ведамстве запэўнілі, што нават калі ён прыйдзе ў нашу краіну, паліклінікі гатовы аказаць пацыентам патрэбную дапамогу. Моніторинг новых варыянтаў коронавіруса праводзяць спецыялісты НДІ гігіены, таксікалогіі, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. Упершыню штам XEC зафіксавалі ў Нямецчыне сёлета ў чэрвені. Пазней такія выпадкі выявілі ў Вялікай Брытаніі, ЗША, Даніі і іншых краінах. Сышоў жыцця панк-музыка Віктор Жаркевіч. У 2022 яго брутальна затрымлівалі сілавікі, што моцна адбілася на здароўі артыста.
Жаркевічу быў 51 год. У 1997-м ён заснаваў панк-гурт «Hate to State», які існаваў до 2000 года. Пазней Віктор быў музыкам у іншых праектах. Апошнія гады працаваў на будоўлі. Аднак пасля затрымання ў 2022 годзе яго звольнілі. Пры гэтым падчас затрымання сілавікі зламалі аб галаву артыста патэльню, моцна збілі і ў дадатак прымусілі несці дзверы ад лядоўні ў пастарунак. Пасля чаго мужчыне прызначылі 30 сотняў арышту за ўдзел у пратэстах. Паводле сяброў Жаркевіча, адсетка на акрэсці негатыўна паўплывала на здароўе і маральны стан музыкі. Не Гомель, а Сайленд Гіл. Гамельчукі скардзяцца на пагар у паветры і смог, які зноў ахутаў горад. Паводле мясцовага аддзялення МНС у вобласці захоўваецца 5-й клас пажарнай небяспекі, бо штодня адбываюцца ўзгаранні. Яшчэ адной імавернай прычынай такога задымлення могуць стаць лясныя пажары ва ўкраіне. Напярэдадні там паведамлялі, што ратаўнікі не могуць узяць пад кантроль 18 буйных узгаранняў у 7 вобласцях краіны. У тым ліку ў Чарнігаўскай, што мяжуе з Гомельскай вобласцю. Паводле выдання «Сільныя новасці» ў паветры назіраецца значная канцэнтрацыя мікрачасцінак сажы, мінеральных соляў і злучэнне цяжкіх металаў. Медыкі раяць менш заставацца на вуліцах і шчыльна закрываць вокны. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.